Вітаю всіх на каналі Монеты і банкноты Рэспублікі Беларусь. У сённяшнім відэо я хацеў паказаць вельмі цікавы брак 5 копеек узору 2009 года, старая чаканка, або літоўская, або славацкая. Ну тут у нас бачна, што напісана АПЕ, то есть не хапае літары К, не прачакан першай літары, ну і зразумела апошняй таксама не прачакан. Калісьці такія бракі вельмі часта былі, сустракаліся мне в мешках, но на сённяшні дзень такія бракі амаль нереальна знайсці. Адно толькі трэба і, конечно, гэтую манету яшчэ было пачысціць. Тут у нас ёсць невялічкі непрачакан вось тут, но гэта не асноўны брак. Асноўны брак, конечно, у нас ідзе па рэверсу. Это вот непрачакан 2 літар. Першая К і апошняя К. А на сёння хаця бы з вамі развітацца, калекцыянуйце і шануйце сваё. Да сустрэчы!